Не выйшаў ты ў гэты раз мяне спаткаць, паднесці рэчы. Ля весніц толькі зноў твой вяз крануў галінамі за плечы. Ты мне не падасі рукі, глядзіш удаль з-пад шкла партрэта. Ці бачыш, вырас сын які? Скажы хоць слова для прывета, а я чакаў. З усіх дарог цябе ў 44-м летам калоны ні адной не мог я прапусціць за хапкам кветак. Хацелася пачуць: «Сынок», і крыкнуць радаснае: «Тата!» Бацькоўскім быў мне кожны крок. Усё ішлі, ішлі салдаты. Каторы раз зыходзіў снег, дамоў вярнуліся суседзі, я кожнаму насустрач бег і чуў кароткае: «Прыедзе». Калі ў крыўдзе мне сябры гразіліся падчас бацькамі, тады хацелася наўзрыд заплакаць шчырымі слязамі. Не плакаў я. Усім на злосць, бо ў хаце быў адзін мужчына. Не ішоў ты. Маці маладосць глыбей заворвалі маршчыны. І зараз еду я здалёк, чакаю ўсё, зайду, а маці мне кажа: «Пазнаеш, сынок, вось наша ўся сямейка ў хаце. Паверыць цяжка мне таму, што больш не прыйдзеш ты дадому. А шапку я заўжды здыму перад магілай невядомай».